Музыка Беларуси. Музычнае мастацтва беларускага народа, якое адрозніваецца самабытнасцю і нацыянальным каларытам, ахоплівае музычныя кірункі ад народнай музычнай творчасці да сучаснай музыкі. Беларускае музычнае мастацтва пасадзілі выдатныя кампазітары Муляец, Моцкі, Лучанок, Ханок, Елисеенко, Вагнер і іншыя. Візітнымі карткамі Беларусі можна паправе лічыць вакальную групу, чысты голас, ансамблі, песняры і сябры. Штогод у Беларусі праводзіцца 60 фестываляў міжнароднага і рэспубліканскага ўзроўню, з іх 30 музычныя. Усе яны па праве сталі брэндамі суверэннай Беларусі. Гэтыя фестывалі не толькі захаваны, але і напаўняюцца кожны год новым гучаннем. Ёсць музыка, якую не проста слухаюць, ёю дыхаюць. І гэта наша беларуская музыка. І для мяне няма музыкі шчырэй, чым наша, ідучая ад зямлі і гаворчая з сэрцам.